Педагоги, профессора европейских консерваторий, а студенты – лучшие молодые музыканты СНГ. В Минске в эти дни работает третья молодежная музыкальная академия стран Содружества. Накануне прошла творческая встреча с директором проекта, народным артистом СССР, маэстро Юрием Башметом. Для того, каб сыграць для Юрия Башмета, студэнтка Маскоўскай кансерваторыі Ганна Никитина прыехала ў Мінск. На урок да заснавальніка эксперыментальнай кафедры альта у яе родны альма-матэр трапіць складана, у майстра шчыльны творчы графік. Было на самом деле страшно, ну вот сначала особенно, то есть как-то так сложно расслабиться, вот, и, ну вообще, конечно, очень понравилось. Но жалко то, что как-то, ну, я считаю, то, что не смогла до конца прям так как-то расслабиться, то есть я могла. Штогод Юрий Башмет по традыцыі сустракаецца з музыкантамі падчас маладзёжнай музычнай акадэміі краін СНД. Такая навучальная установа працуе на базе Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Сёлета прафесійны ўзровень повышают 40 студэнтаў па 7 спецыяльнасцях. Маэстро Башмет – это, во-первых, очень грандиозная фигура в нашем музыкальном мире. И встреча с ним – это просто это колоссальный заряд, просто именно профессиональный. Гонору займацца з маэстра удостоены лепшыя альтысты. У свой час Юрий Башмет открыл этот инструмент як солируючы. Когда вы играете соло, то вы в одном лице являетесь... Майстар-класс праходзіў у фармаце пытання-адказ. Таксама кожны жадаючы мог сыграць любы твор перад аўдыторыяй. Затым Юрий Башмет выказваў свой погляд адносна выканання. Галоўнай ідэяй маладзёжнай музычнай акадэміі краін СНД застаецца магчымасць сумеснага музіцыравання маладых перспектыўных выканаўцаў вядомых артыстаў. Сёння студэнтаў чакаюць заняткі па спецыяльнасці фортэпіяна з лаўрэатам міжнародных конкурсаў Васілём Лабанавым. Інна Пілевіч, Анатоль Далатоўскі, Першы канал.